Папрацаў на кірмаш вакансіі. Першы ў гэтым годзе прайшоў у Шклове на мінулым тыдні. Праводзяцца такія кірмашы дзеля таго, каб задаволіць патрэбу жыхароў раёна ў рабоце і заробку. Прапанаваць грамадзянам працоўнае месца ў раённы дом культуры, дзе праходзіла мерапрыемства, завіталі прадстаўнікі 32 арганізацый і прадпрыемстваў Шклоўшчыны. Александр Клімович у ліку тых, хто прыйшоў шукаць працу. Ён пенсіянер, аднак прызнаецца поўны сил, энергии и жадания працаваць. Мне предложили вакансию на газетной фабрике слесарем. У меня есть разряд 5-го разряда и бывший механик, то есть специальности все. И изучил сантехнические и наладочные работы, деревообработку тоже. Все изучено мной. На кірмаш вакансій у гэты дзень завіталі 38 беспрацоўных. Яны мелі магчымасць азнаёміцца з банкам вакансій на інфармацыйным стэндзе, пагутарылі з наймальнікамі, іх прадстаўнікамі, задалі пытанні. Дарэчы, сярод ахвотных працаўладкавацца было больш мужчын, чым жанчын. У большасці сваёй яны цікавіліся рабочымі спецыяльнасцямі. На сегодняшний день в Центре занятости зарегистрировано 343 безработных. Из них 219 профессий являются рабочими специальностями. В связи с тем, что Шкловский район является сельскохозяйственным районом, наибольшей популярностью пользуются такие вакансии, как оператор машинного доения, механизатор, слесарь. На кірмашы 16 чалавекам было прапанавана працаўладкаванне. Многія з іх размова з наймальнікам чакала ўжо на наступны дзень. 7 залічаны ў рэзерв. Тым, чыя спецыяльнасць не запатрабаваная на дадзены момант, служба занятасці прапанавала бясплатна прайсці перанавучанне. Магчыма, хтосьці зацікавіцца відамі дзейнасці, якія не патрабуюць рэгістрацыі ў якасці індывідуальных прадпрымальнікаў. Інфармацыю аб іх падрабязна данеслі прадстаўнікі падатковай інспекцыі. Незанятым жыхарам раёна, якія не знайшлі пакуль працоўнае месца, адчайвацца не трэба. Кірмашы вакансій будуць праходзіць штомесяц, як у Шклове, так и у сельских советах. Главной задачей ярмарки вакансий является, что безработные наши, неработающие граждане имеют возможность тесного контакта с организациями, с работодателями. В свою очередь, наниматели имеют возможность оперативного поиска кадров для трудоустройства. Человек, который ищет себе работу, ярмарка вакансий – это самое подходящее место для достижения этой цели.